У межах праекта «Вясна, прыгажосць, каханне» Дзяржаўны музей гісторыі беларускай літаратуры працягвае знаёміць з экспазіцыяй жанчыны маці словатворцы, у тым ліку онлайн. Нашым гледачам, цяпер гледачам праз інтэрнэт ужо можна таксама прадставіць нейкія выставы, якія сёння дзейнічаюць музеі. Каб чалавек мог зайсці і павандраваць па нашых залах, нават не прыходзячы фізічна ў наш музей. Таму і вось гэта выстава таксама магчыма будзе зроблена ў мультымедыйнай прэзентацыі, і ў ноч музею яна будзе скарыстана як адзін з віртуальных залаў нашага музея. На выставе ўпершыню прадстаўлены архіўныя матэрыялы беларускіх пісьменніц Людмілы Рублеўскай і Галіны Каржанёўскай, таксама асабістыя рэчы Вольгі Іпатавай, якая ў доўгі час працавала на беларускім тэлебачанні. У свой час яна ўзначальвала літаратурна-драматычную рэдакцыю беларускага тэлебачання. Яна з'яўлялася аўтарам і вядоўцам такіх праграм, як «Ліра» і «Спадчына». Так вось на нашай выставе мы дэманструем якраз лісты яе прыхільнікаў. Дапаўняюць выставу мастацкія працы Рыты Цімохавай і Марыны Эренбург. Таксама тут дэманструюцца касцюмы з фондаў Беларусьфільма, у якія прыбіраліся акцёры стужкі «Авантуры Пранціша Вырвіча» паводле кнігі Людмілы Рублеўскай. Мы абмеркавалі гэта з Людмілай Івановнай, і яна прапанавала ўзяць касцюмы каларытных персанажаў, хоць і другасных, але вельмі каларытных і цікавых. Гэта Якаб Пфальцман і Эльза Пфальцман. Гэта муж і жонка. Яны праходзяць эпізадычна ў творы, але тым не менш іх роля вельмі значная таксама. Выстава «Жанчыны маці словатворцы» будзе працягвацца ў музеі гісторыі беларускай літаратуры да 9 чэрвеня.